Здравствуйте, дорогие друзья! Мы возвращаемся с нашими велопрогулками. Вы, как всегда, уже знаете, мы умеем выбирать погоду. Сегодня мы постарались для того, чтобы наш маршрут состоялся. Ну и более того, судя по тому, что вы видите, что у нас сегодня только трое. Так, привітання дороженькі, да. Як співали мушкетери, уже осталось только трое. Женя, где Олег, подевался? Наш гуру по технической части немного облажался, у него просто порвалась цепь. Вот, поэтому сегодня мы совершенно спокойно организовываем прогулку на троих. Да, ну... И куда мы отправляемся? Покуль увесь день Олегу буде икаться, мы поедем... Так, куда мы поедем? Мы поедем у Мазалова, бо там есть сядзіба, недалеко есть водяный млын. Так. Але перед гэтым я все ж таки пропоную поехать не по Ленинградской, а показать, як яшчэ можно выбраться такими дворами. Еще на автобусе можно доехать. Можно, тягніком, бізелем. Вот. Але спочатку давайте заедем на Юрьеву гору и наберем с собой водички с крынички. Ну что, тогда мы отправляемся сейчас по улице Кирова. Да. Да? И потом на мост Металлистов. Ну все, тогда мы в путь. Вы, пожалуйста, запоминайте этот маршрут. Надеемся, он вам пригодится. Все, Поехали. на связи. Мужчина на веломашині, імклівий роверамен, п'є каву у городі Вільня, йому не проблема Шенген. А ти п'єш не каву, а много, і радості гэтым няма. Проїхав імклівий ровер, відать, яго не догнать. Нам сейчас предстоит подняться по лестнице. Это, конечно, не как на Эйфелеву башню, но тоже высоко. Мы идем набирать водичку на Юрьеву гору, якую, калі паглядзець вось са спутника, то выгляд гэтай гары нагадвае змея, цмока. Да что ты? Но і по легендзе тут што адбылося, калі яшчэ ў дахрысціянскія часы, змей адабраў у людзей ваду і яе замарозіў. А тады ярыла, ну ярыла ж як, да, увасабленне вясны. І ён, карацей, жахнуў стрэлам у гэтага цмока. Основательно. Да, і ў гэта месца, куды трапіла страла, выросла телевышка. Нет? Там з'явілася крыніца. Вось. І потым ужо ў хрысціянскія часы, так, ну як Георгій, Юрый, тут уже была царква пазней. Вось. І ўжо зараз яна тут асвячоная і крыху так прыбраная, таму зараз і пойдзем наберем водичку. Ну вот так вот в разговоре, по чуть-чуть, да. Понемножечку, пульс уже 190, мы пришли за водичкой. Пойдем наберем. Сейчас Юрьева горка популярна не только у местных жителей, но и приезжих. В выходные дни сюда выстраиваются целые очереди за родниковой водой. Точно так же приходили сюда и в XIX веке. Жгли костры, обрывали сосновые почки и побеги для лекарственных нужд, вытаптывали верхние слои почвы. Чтобы сохранить природное многообразие, властям пришлось закрыть сюда доступ на несколько лет. Вань, давай, у меня уже полненькая. Все, ты уже... Ну, я уже все, я уже и сербанул. Кто-нибудь раньше пил? Я. Ну, вроде... Женька не только пил, купается. Так, тут... Ой, я тяжелый. Для местных. Нормально поцелковался, Ваня, да, зранку? Ну, вы же помните, куда мы ездили в прошлый раз? Ну, да. Может, пельмешку ешь из радницы? И что? И говорят, что эта вода прям какая-то уникальная, особенная, невероятно чистая. Одразу будешь молоды. Еще моложе? Ты и так прыгоже, будешь просто в отчаянии отвести. Так. Можно еще мордочку сполоснуть.
Ну вот давай, у тебя она есть. Холодненько. Ой, окуляр. Я крещеный. Ну, по вкусу вода от водопроводной, по-моему, не очень отличается. Или отличается? Не, на инше. Отличается? Конечно. Видите, хороший фильтр дома. Так, ну что, воды мы набрали. Все. Горочку посетили. Что у нас дальше? Поехали по в плану? Мазлово. Прям Конечно. да? Ну, или поедем по Титово. Ну, конечно, мы же не ищем легких путей. Да, нам же надо так, чтобы объехать, да. Почему мне покрутить педали? Сёння ў Мазалава можна дабрацца па трасе Р-115 у гарадоцкім напрамку, палявымі дарогамі або на гарадскім аўтобусе. Але для нашых ровараў мы аддалі перавагу новаму асфальтаваму пакрыццю. Праехалі паварот на Лужасна і на скрыжаванні Хайсы-Мазалава павярнулі направа. Женька, слухай. Звычайна, калі пачынаеш веласезон, ну, ні для каго не сакрэт, што баліць тое месца, на якім мы сядзім. Особенно с непривычки. У мяне пытанне, да, особенно з непрывычкі, як Ваня рэдка Я карыстаецца ощущаю роварам. уже каждой мышцей. Да, вось што гэта? Мы неправільна сидзім. Ці гэта неправільнае месца, якім мы сидзім? Што не так? Я знал, что этот вопрос рано или поздно возникнет. Ну, на самом деле, просто с этим необходимо смириться. То есть в этом нет ничего постыдного. Да. Если ты ездишь там не более 50 километров расстояния, то можно не заморачиваться на каких-то подборках сидений и велотруселей, которые уже с сшитым памперсом идут. Но если расстояние уже выше, то первое, что необходимо, это приобрести велошорты. Там специальный памперс, и там действует правило, чем дороже, тем будет качественнее памперс и там лучше. нечто амортизатора такое. Он смягчает, он впитывает влагу, нету такого трения. Так это можно вообще, да, не вставать потом? По поводу вставать все равно необходимо, чтобы восстановить кровоток, да, и чтобы, ну, пятая точка немного отдохнула. Вот. Второе, это можно приобрести специальное сиденье, потратить какое-то время на замеры, чтобы есть специальные попомеры, которыми подбирается сиденье. Так, это уже интересно. Такие меры еще не принимали. Она меряет расстояние между седалищной костью. Але мне сказали, что когда ты едешь на некие далекие адлеглости, то лепей все ж таки ну, жорсткае такое, да, сядушку, потому что гэта будзе яшчэ горш, калі у тебя Ни один мягкий трон на велосипеде не поможет. Ага. Он не устранит боль. Ну, оно даже будет еще и хуже. Смотри, что нас встречает без галстука, без пиджака, даже непривычно. Да, не, что Денис Валерьевич без пиджачка. Добрый день. Добрый день. Здорово. Почему мы приехали в Мазалово? Первый вопрос. Зачем нам это надо? Гэта прапанова была Дениса Валерьевича. Чаму вы прыехалі, гэта да вас пытанне. Але ў Мазалова ёсць што паглядзець, таму што сапраўды гэты населены пункт даволі старажытны, упершыню прыгадваецца ў дакументах пад 1717 годам. А зараз непасрэдна мы можам паглядзець у Мазалова ў першую чаргу былую сядзібу Ігнація Манькоўскага, сядзібу Мілая, можам паглядзець рэшткі млына. Ну і акрамя таго, тут вельмі прыгожыя маляўнічыя краявіды і шмат чаго яшчэ цікавага і гістарычнага. Какая у нас будет первая точка на маршруте? Ну, усадьба или... Першая ўсё ж таки млын. млын. Першы млын, рэшткі млына, ну яны бліжэй будуць. Так, это куды нам? Это логично мыслим. О, нормально. Просто. Просто в переводе, что с болгарского означает прямо. Ну что, тогда просто крутим.
домик крота проехал. Домик крота. Так, ну мы и не ошиблись. Вот, вот он указатель. Вот он, Денис Валерьевич. Знайшліся. Ну, вялікі плюс Мазалава ў тым, што сапраўды найбольш адметныя месцы, яны тут абазначаны спецыяльнымі шыльдамі. Вось мы можам тут прачытаць, што мы знаходзімся побач з рэшткамі вадзянога млына 19 стагоддзя. Млын, які з найбольшай верагоднасцю можна казаць, што спачатку ён фарміруецца ўсё ж такі, калі будуецца сядзіба. Таму што ён дазволіў падняць ваду ў лужыснянцы і тым самым стварыў там вельмі штучны, ўжо не зусім прыродны, а антрапагенны ландшафт. Сам млын прыгадваецца ў 19 стагоддзі, з сярэдзіны 19 дзесьці, хутчэй ён будуецца ўжо ў гэты час як каменны. Прыгадваецца памешчык Склярэнка, які валодаў менавіта гэтым млыном, а галоўнае, што млын быў адзін з самых вялікіх у ваколіцах Віцебска, таму што перапрацоўваў 580 тонн мукі ў год. Гэта вялікая лічба. Да? Даже по современным меркам. В тех же пирогах это сколько, ты понимаешь? Лужыснянка дазваляла гэта зрабіць, таму што рака вельмі хуткая, вады хапала. Акрамя таго, тут знаходзіўся яшчэ адзін знакавы аб'ект, на вялікі жаль ён не захаваўся, але ён абазначаны як месца былога навяснога мастка. Яшчэ ў 80-х, у канцы 80-х, па меншай меры ў сярэдзіне 80-х гэты масток быў, таму што сам у малым узросце даводзілася хадзіць па ім. Магу сказаць, што не вельмі спакойна ішоў, было жудасна, сам невялікі. Ну, калі гэта яшчэ быў не Дзяніс Валерыевич, калі яшчэ не дадавалі вось гэта імя па бацьку, калі быў маленькі Дзяніска, да, Ваня, я так разумею, што калі нашкодзіць дзе-небудзь, і яму кажа: так, Дзяніска, ну-ка, пайшлі пагуляем, тут мосцік ёсць недалёка. І дрэвы былі вялікія ў той час. Побач мы можам убачыць больш-менш добра захаваўшуюся гаспадарчую пабудову, выкананую ў тыповай тэхніцы канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Ну, вось яна яшчэ адна з адметнасцей непасрэдна Мазалава. Ну и когда Денис Валерьевич еще был маленький, Дениской, вот он оставил одну надпись, давайте мы сейчас ее покажем. Давайте, пошли. Вот здесь написано, то ли это выжигали лупой, Выжигал, может, лупой. То ли кровью писали, я не знаю, но вот читаешь. Если что тронешь, будет. Что будзе невядома, інтрыга. Пэўна, прыбеглі мясцовыя, Дзяніска спужаўся і збежаў нам на мост. Там не так страшно. Вот мы сейчас пойдем на место этого бывшего моста. Как раз погода. Интересно получается. Денис Валерьевич всегда раньше нас на месте. Я хутка бегаю, таму так атрымоўваецца. Вось мы нарэшце гэта сядзіба. Дабраліся да сядзібы. Сядзіба гэта сядзібны дом.
Гэта адна з частак былой сядзібы, якая захавалася, напэўна, у самым лепшым стане. Больш таго, гэта сядзібны дом, які цесна звязаны з імем даволі вядомага ў свой час для Віцебскай губерніі чалавека. Гэта сядзібны дом былога віцэ-губернатара Ігнація Антоновича Манькоўскага. Манькоўскі чалавек сам па сабе унікальны. На вялікі жаль, шмат інфармацыі пра яго лёс мы так і не знаходзім, але мы нават ведаем лёс яго, напрыклад, бацькі. Ён даволі сумны, бацька Антон Манькоўскі рыхтаваў добры лёс для сваіх дзяцей, збіраў грошы, але дзеля таго, каб гэтыя грошы потым укласці ў дзяцей, у іх лёс, ён іх схаваў. Прычым, як звычайна на той момант хавалі, у лесе пад дрэвам. Не, ён звычайна хадзіў і рэгулярна правяраў, ці ёсць там. Ну, і у яго быў шчуп спецыяльны. Адпаведна, аднойчы конюх за ім прасачыў, а потым, калі ён прыйшоў, атрымалася, што грошай няма на належным месцы, а галоўнае, што потым і конюха няма, і яго ніхто не знайшоў. У выніку... Конюх багаты і шчаслівы. Сам Антон Манькоўскі вымушаны быў, пайшоў у манастыр з гора, а сын сам вымушаны быў рабіць сабе лёс. Ён вучыўся у езуіцкім калегіуме, найбольш верагодна ў Віцебску, той, які знаходзіўся на плошчы Свабоды, але дакладна мы не можам сказаць, мы можам казаць толькі тып навучальнай установы. Затым ён стаў чыноўнікам мясцовым, і ў 30 гадоў здарылася вельмі романтычная гісторыя. Ён закахаўся ў дзяўчыну. Гэта была дачка былога камергера апошняга караля Рэчы Паспалітай Антона Макавецкага, і Манькоўскі вырашае пайсці на крайні крок. Ён едзе ў Пецярбург і спрабуе патрапіць да самого цара, да імператара. Улічваючы тое, што любыя скаргі імператару падносіць было забаронена, размаўляць з ім таксама было забаронена, Манькоўскі вырашае дзейнічаць вельмі хітра. Какая-то гоголевская история намечается. Ён карауліць, калі імператар гуляе па парку, выходзіць, становіцца перад ім на калені і на галаву сабе кладзе петыцыю, дзе кажа, што вось, ён там напісаў, што такая гісторыя кахання, ён вельмі кахае Рахіль Макавецкую, але на вялікі жаль лёс так склаўся, што ён ніяк не можа стаць яе мужам. Імператар прачытаў, ён быў у добрым настроі, гэта быў Павел I, ён паказаў сваёй жонцы, тая ўвогуле, серыялаў не было, меладрам таксама. Поплыла. У выніку гэта вельмі добра зайшло. І адпаведна імператар рэальна вырашыў падтрымаць. Больш таго, ён выдае спецыяльны ліст-рэскрыпт, у якім Манькоўскаму даецца буёўскі дзяржаўны маёнтак. І больш таго, імператар выступае ледзь не як галоўны сват. У таких умовах Антон Макавецкий отмовить уже не мог. А давайте мы сейчас тогда и обойдем эту усадьбу, вообще рассмотрим поближе. Саму сядзібу Ігнат Манькоўскі набыў ужо сам за свае грошы, калі ён працаваў у Віцебску, калі ён становіцца віцебскім губернскім прокурорам. Сама сядзіба пачынае будаваць у 1801 годзе, будуе некалькі гадоў. Вот здесь немножко криво, да? Тут быў уваход, зверху быў каваны балкон. Выгляд, конечно, змяніўся, але паўкалоны і размяшчэнне асноўных аконных праёмаў яны захаваліся. Сядзіба катастрофа для перфекцыяніста, извините, да. Сядзіба і для архітэктара таксама. Сядзіба унікальна тым, што тут знаходзілася каналізацыя першапачаткова, і тут знаходзіўся вадаправод цэнтральны, прычым вадой сілкаваліся з крыніцы, якая знаходзіцца вышэй на ўзгорку. Вось будынак, які бачны там, раней на месцы яго стаяла карэтная. І побач перад уваходам быў фонтан. Побач знаходзіўся парк, увогуле былі вельмі маляўнічыя мясціны. Это я что-то древнее нашел? Это уже сучаснасць. Простите. На, вот обед. Рэшткі цэглы. Лічыцца, што Ігнацій Манькоўскі увогуле мог пісаць і на беларускай мове. Ён пакінуў даволі значную публіцыстычную спадчыну, а галоўнае, што яму прыпісваюць, што ён быў адным з найбольш верагодных аўтараў беларускай Энеіды на выварат. І прычым лічыў, што ён з'яўляецца аўтарам яго сучаснік, вядомы літаратуразнаўца Рамуальд Падбярэзкі. А гэта азначае, што хутчэй за ўсё ён ці практыкаваўся, ці, магчыма, прымаў удзел у перапісванні гэтага твора і яго распаўсюджванні. Так, Денис Валерьевич. Током не шугане. Что это у нас? Ключи. Ух ты. Опа.
Працую. Артефакты на месцы. Вернем на месцы. Ну, сам Манькоўскі перажыў сваю жонку, перажыў сына, быў пахаваны тут побач, з другога боку Лужыснянкі. На вялікі жаль, магіла праіснавала да 70-х гадоў дзесьці, але затым гэты узвышша і надмагільны камень, яны ўсе пайшлі ў падсыпку дарогі, і мы згубілі магілу вядомага асветніка, вядомага дзяржаўнага дзеяча і даволі значнага дзяржаўнага служачага на ўзроўні Віцебскай губерніі, які пакінуў сапраўды свой адметны след. І вось гэты каменны будынак, гэта па сутнасці адзіная цэлая сядзіба каменная, якая захавалася ў ваколіцах Віцебска. А тут таксама быў уваход вось. А гэта быў уваход, але цяжка сказаць, якога перыяду. Магчыма, гэта больш пазнейшае. Тут толькі поўнае раскрыццё будынка, можа сказаць, дзе аўтэнтычная кладка, а дзе былі якія дапаўненні. Ну, ковырять мы его, конечно, не будем сейчас. Здесь рядом есть еще строения, да, которые сохранились. Давайте падыдзем, паглядзім гаспадарчыя пабудовы і звернем увагу на Манькоўска як гаспадара. Так, мы тогда на велосипедах встречаемся там. Добре. Ад'ехалі мы недалёк, знаходзімся адразу за сядзібы ў 100 метрах дзесьці. Самае цікавае, што прысутнічаюць на фотаздымках, якія захаваліся, можна казаць, што вось прыкладна дзесьці тут знаходзіўся курган, які калісьці раскапалі. За спінамі мы бачым будынак, які з'яўляецца былымі майстэрнямі мясцовага ПМК, але насамрэч будынак, як аказалася, з даволі доўгай гісторыі. Ігнацій Манькоўскі вядомы як аўтар і пераможца ўсерасійскага конкурсу на лепшую работу па выпраўленні сялянскіх сядзіб. Ён там шмат чаго прапановаў. Галоўнае, што ён прапановаў перасяліць сялян з курных хат, якія тапіліся па-чорнаму. І-з-за гэтага вельмі вялікая дзіцячая смяротнасць і, ў прынцыпе, смяротнасць. Але адначасова ён прапановаў стварыць узорныя гаспадаркі. Ён, па-першае, прапановаў будаваць каменныя хлявы. І галоўнае, што ў конкурснай рабоце, якая была пададзена ў камісію вольнага эканамічнага таварыства расійскага, гэта конкурсная работа апублікавана ў 1933 годзе ў трудах вольнага эканамічнага таварыства, праводзяцца чарцяжы хлявоў, якія ён прапановаў, якія ён стварыў у сваёй гаспадаркі. І гэта вось... Калі параўнаць той чарцёж з вось гэтым будынкам, другі паверх надбудаваны адназначна, але вось колькасць акон і знізу вось гэтыя паўакружнасці над вокнамі, гэта ўсё аднатыпна з тым чарцяжом, які быў. Есть у нас еще точка в маршруте, куда мы дальше движемся. Я прапаную паехаць у вёску Сакольнікі і ўбачыць месца, дзе былая сядзіба Сапунова, и где находится курганный могильник. Тогда встречаемся там через сколько? 8 километров, да? Это где-то часа через 4. Поехали. Не 8, что ты? Тут 8. Краеведческими исследованиями наших земель в разные годы занимались и занимаются по-настоящему выдающиеся люди. Но имя Алексея Парфеновича Сапунова получило широкую известность как одного из самых известных историков и краеведов. Его труды до сих пор не теряют своей актуальности. Например, в книге о Западной Двине подробным образом описаны десятки местных рыб, рыбацкие подвиги, разнообразные рыболовные снаряды и снасти, особенности местной рыбалки. За свой научный труд Алексей Парфенович получил царское поощрение, немалую по тем временам сумму в 500 рублей. Женька, тормози. А, вот он, да? Ага. Так, это знак. Что там написано? Здесь жил и Каховка. Работал Алексей Парфенович Сапунов. У канцы 19 стагоддзя жыў і працаваў гісторык Алексей Парфенович Сапунов, 1851-1924. То есть где-то здесь была усадьба, правильно? Самый вядомый краезнаўца Витебской земли. Все хорошо, знак мы нашли, но от него еще пару километров. Не, ну не пару километров. Дальше. Валуны, як нам сказали, что это валуны собрали с полей, да? С полей отсюда, да. Это, ну, послушай, это где-то на поле, возможно, тоже была усадьба, поэтому не исключено, что валуны и оттуда. Там тут дубов такие, ладненькие. Ну что, дальше? Едем дальше, да?
Непадалёк паміж сядзібай Кахоўка, былой сядзібай, дакладней месца размяшчэння былой сядзібы Алексея Парфёновича Сапунова і ракой Лужыснянка, якая побач працякае, знаходзіцца старажытны курганны могільнік. 57 курганаў, прычым выяўлены яны яшчэ ў 19 стагоддзі. Больш таго, ў 19 стагоддзі побач з сядзібай Сапунов разам з вядомым археолагам і даследчыкам Еўдакімам Раманавым праводзіў тут раскопкі, таму 3 з 57 курганаў на дадзены момант раскапаны і даследаваны даследчыкамі. Было знойдзена, у адным было знойдзена 3 пахавання адразу, здаецца, керамічны выраб і нож, а адзін курган быў увогуле з крэмацыяй. Гэта яшчэ дахрысціянскае пахаванне, таму тут разбежка даволі вялікая. Ну, датаванне прыкладна можа быць 9-12 стагоддзя гэтых курганаў. Гэта стары савецкі... Історико-культурная каштоўнасць, курганны могільнік. Гэта ахоўная 9-13 дошка. стагоддзя. Гэта ахоўная дошка старая, ў савецкія часы актыўна практыкаваліся, таму што новыя ахоўныя дошкі з пластыку зроблены, іх вельмі часта зрываюць, ламаюць, а гэта, ну, гэта будзе трывала і надоўга. Правда, характэрна, што ён сам стаіць на кургане, пад намі пахаванне. Ой. Я хочу падысці, тут дуб такі ўжо стары-стары. Место колоритное. Ну, Сережа, чего? Мне кажется, он, ну, чуть-чуть старше. Типа, пойдем посмотрим. Ваня. И пролески. Давайте, может, попробуем обнять этот дуб. Ну вот, тут... давай, ты хотел, ты, значит, первый. А ты? Я вот дальше продолжаю. Ваня. Так, Денис там уже. Денис и Женя. Ну, в принципе, если... 3,5. 3... Нет? Ваня, да. Ты нормально? Я тебя не бачу. Я вообще почти не держусь. Я тебя не чую и погано бачу. Либо вот так, либо 3,5. Не сильный большой. Не сильный большой. Пойдем искать побольше. Ну что, на этом, напевно, сегодня... Да, будем прощаться с нашими телезрителями. Впереди еще будут маршруты. Мы сейчас будем проделывать очень сложный обратный путь. Вот, все как было на карте, только сейчас обратно. Заворотный шлях. Да, надеемся, вам было интересно. Ну и это место, правда, стоит того, чтобы сюда приехать, насладиться атмосферой, сделать пару фотографий, но оставить это вот в том виде, в котором есть. Да, у наших вёсках шмат чаго цікавага, и тур до вёски працягваецца. Все, пока. Пакуль.